На тэлеканале Беларусь-3 навіны культуры. Вітаю вас. Сёння 26 сакавіка. Мы дасылаем віншаванні з юбілеем беларускай паэтэсі, аўтару-выканаўцы Вользы Залескай. Далее абвесцім, які унікальны праект плануецца на ноч музею ў Брэсце. Агучым, што годнага варта паглядзець на Беларусь-3. Пацікавімся калекцыйнымі лялькамі на рымскай выставе. А напрыканцы пагаворым пра новую кнігу з яе аўтарам, мастацтвазнаўцам Барысам Лазукам. І гэта далёка не ўсё, што мы падрыхтавалі для вас. Заўтра сусветны дзень тэатра. Заслужаны калектыў Беларусі, драматычны тэатр беларускай арміі адзначыць яго ў лепшых традыцыях. Вясёлым капуснікам. Для гледачоў святочнага канцэрта артысты падрыхтавалі новую арыгінальную шоу-праграму з усмешкай аб тэатры. Скетчы і рэпрызы, лірычныя і гумарыстычныя кампазіцыі, песенныя і танцавальныя нумары. Веснавы настрой ствараюць жыхарам і гасцям горада ў нацыянальным цэнтры сучаснага мастацтва. Выстава «Джаз, каты, вясна» сабрала тэматычныя працы вядомых мастакоў. Чаму жывапіс арганізатара экспазіцыі параўноўваюць з музыкай, выяўляла наш карэспандэнт Дар'я Валкавец. Дзясяткі разнажанравых палотнаў ад традыцыйнага анімалізму да абстракцыі, фотаздымкі і атмасфера вясны. У цэнтры сучаснага мастацтва адкрылася выстава «Джаз, каты, вясна». Гучанне жывапісу, так называе экспозицию директор центра. Джаз – это настроение, то праздничное, которое приходит с весною. Тут смотрите, когда звучит джаз, оно же сразу мгновенно солнце, тепло, даже вьюга на улице, а уже теплее. Сам Сергей Крыштапович упэўнены, у жывапісу жаночая энергія. Таму і адносіны да творчасці ў мастака павінны быць трапятальнымі. Дарэчы, для стварэння сапраўднага шэдэўра акалічнасці могуць быць самыя простыя. Мы пили чай дома, и было очень неуютно на улице, дождь, слякоть, а дома было очень тепло и уютно. И вот во время вот этого чаепития я, жена, 3 детей, вот родилась эта... Дочь взяла печенье, вот кругленькое такое, Мария, и я увидел вот эту половинку луны, и вот совместился кусочек печенья, она стала луною. Дом, в котором мы были, и было тепло, уютно, это вот стал красной этой зоной с окошками, это дом. Так з'явілася ўвасабленне вясны на палатне. Нарэшце, кожная карціна тут носьбіт атмасферы, а галоўная мэта выставы – стварэнне настрою. Вот насладиться и музыкой в живописи, и тематикой, которая провоцирует очень хорошее настроение. Коты, они же всегда вызывают очень положительные эмоции. Так же? Так. Но это символ тепла, уюта, достатка. Усяго ў экспазіцыі прадстаўлена каля 150 работ. Выстава зацікавіла многіх і стала насамрэч усенароднай. Да ўдзелу ў выставе далучыліся вядомыя грамадскія і культурныя дзеячы. Ларыса Грыбалёва намалявала вось такога паласатага ката. Дарэчы, усе гэтыя палотны будуць прадавацца. Заробленыя грошы арганізатары плануюць накіраваць на дабрачыннасць. Было абвешчана, што ў маі падчас акцыі «Ноч музею» у Брэст плануецца прывезці лепшыя карціны з карпаратыўнай калекцыі. Такі падарунак да тысячагоддзя горада зробіць адзін з буйных банкаў Беларусі. Сярод аўтараў такія слынныя імёны, як Хаім Суцін і Марк Шагал. Гэтыя творы ўпершыню будуць прадстаўлены за межамі беларускай сталіцы. Апроч названых мастакоў, наведвальнікі змогуць убачыць работы Бакста, Цаткіна, Заборава і іншых майстроў жывапісу. У мастацкім музеі імя Бялыніцкага Берулі ў Магілёве разгарнулася выстава «Класіка пейзажу». Новы праект прадстаўляе некалькі пакаленняў мастакоў, сярод якіх прызнаныя мэтры рускага жывапісу – Айвазоўскі, Левітан, Шышкін, Канчалоўскі і іншыя. Наведвальнікі, па сутнасці, могуць пазнаёміцца са своеасаблівым канспектам па гісторыі рускага жывапісу. Акадэмічны драматычны тэатр Якуба Коласа ў Віцебску адзначыць заўтра ўвечары сваё прафесійнае свята прэм'еры. Драматычнай камедыі «Бальніца на краі свету» паводле п'есы сучаснага балгарскага драматурга Хрыста Бойчава.
Новая пастаноўка насычана пацешнымі жыццёвымі сітуацыямі, актуальнымі жартамі, задценнем абсурду, іранічнымі вобразамі, у якіх многія гледачы пазнаюць сябе. Над спектаклем працавалі мастацкі кіраўнік тэатра Михаил Краснабаев, ён рэжысёр, перакладчык п'есы на родную мову, аўтар музычнага аздаблення і мастак-пастаноўшчык Святлана Макаренка. Заўтра ў Сусветны дзень тэатра цягам усяго дня тэлеканал «Беларусь-3» прапануе вам цікавыя праекты, расповеды пра знакавыя пастаноўкі і вядучых артыстаў. Так, у 10:50 тэлевядучая Наталья Бібікова раскрые ўсе таямніцы спектакля Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «Радзева прудок». Глянь, якая девочка, хорошая козочка моя, ой, якая девочка, а вы, Верочка, погляди, мягенькая якая, вон! Фотавыстава «Забытыя сілкі зямлі беларускай», прысвечаная ветракам, разгарнулася днямі ў прэзідэнцкай бібліятэцы. Экспазіцыя падрыхтавана супольна з беларускім дзяржаўным музеем народнай архітэктуры і побыту. На ёй прадстаўлены рэдкія фотаматэрыялы, што адлюстроўваюць тэхнічны стан ветракоў на момант фіксацыі. Упершыню экспануюцца архіўныя дакументы, запісы членаў рабочай групы, чарцяжы, праекты аднаўлення млыноў, фотаздымкі працэсу разборкі і перавозу фрагментаў будынкаў. Агучана дата правядзення фестывалю «Купалле» Александрыя збірай сяброў. Свята запланавана на 6-7 ліпеня. Яго галоўныя тэмы – год малой радзімы і другія еўрапейскія гульні. Таксама мяркуецца прадэманстраваць турыстычны і эканамічны патэнцыял Беларусі. Чакаецца, што кульмінацыя першага дня форуму стане гала-канцэрт, асновы якога складуць песні з новага альбома лаўрэатаў прэміі за духоўнае адраджэнне Яўгена Алейніка і Юліі Быкавай «Куточак Беларусі». Стала вядома, як плануюць заўтра адзначыць Міжнародны дзень тэатра ў Бабруйску. У абласным тэатры драмы і камедыі імя Дуніна Марцінкевіча гледачоў чакае святочны тэатральны калаж, які будзе складацца з мноства нумароў, танцаў, песень, мініяцюр, анекдотаў і ўрыўкаў са спектакляў. Апроч таго, плануецца павіншаваць з юбілеем актрысу Наталью Кашпур. Яна служыць тэатру з 1982 года. Двойчы прызнаная лепшай актрысай другога плана на міжнародным тэатральным форуме «Класіка сёння. Украіна». Тэлеканал «Беларусь-3» працягвае паказ дакументальнай стужкі «Аддам жыццё чалавека», прысвечаны 220-годдзю з дня нараджэння паэта. Глядзіце фільмы 3 і 4, заключны, пачынаючы з 22 гадзін 55 хвілін. Сын беларускай зямлі і сусветны геній, вялікі ліцвіны рамантык, кумір, якога стварыла эпоха, і які стварыў эпоху сам, узначаліўшы новы напрамак у польскамоўнай літаратуры. Заўтра на сцэне канцэртнай залы «Верхні горад» у выкананні заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь музычнай капэлы «Санорус» адбудзецца канцэрт прысвячэння двум італьянскім кампазітарам, што ўпісалі сваё імя ў гісторыю кінамузыкі Эніа Марыконы і Ніна Рота. Па праграме прагучыць музыка шэдэўраў сусветнага кінематографа «Хросны бацька», «Рамео і Джульета», «Аднойчы ў Амерыцы» і многіх іншых. За дырыжорскім пультам лаўрэат міжнародных конкурсаў Мурат Асуіл. А зараз пацікавімся, якія культурныя падзеі адбываюцца за межамі нашай краіны. У Рыме ладзіцца выстава старадаўніх і сучасных лялек. Многія з іх не проста цацкі, а калекцыйныя каштоўнасці. Лялькі вялікія і маленькія, з рознымі выразамі твараў і ў разнастайных строях. Шырокую калекцыю прадставілі ў Рыме. Многіх з іх ужо антыкварыят. Ім лічацца лялькі, зробленыя да 50-го года мінулага стагоддзя. Калі цацку рамантавалі, то новых элементаў павінна быць не больш за 40%. Зробленыя старадаўнія лялькі могуць быць з розных матэрыялаў. Самы каштоўны – гэта бісквіт, непаліваны фарфор, з якога часта робяць лялечныя галовы. Але матэрыял быў разнастайны – ад дрэва, воску, пап'е-маше да лямца.
Лямцевых лялек з размаляванымі фарбамі тварамі рабіла турынская кампанія «Леншы». Сёння гэтыя старадаўнія цацкі цэняць многія калекцыянеры. Некаторыя асобнікі каштуюць некалькі тысяч еўра. На выставе таксама ёсць і сучасныя лялькі, але ў строях, зробленых па модзе 18 і 19 стагоддзяў. У экспазіцыі знайшлося месца для першых Барбі. Іх пачалі выпускаць 60 гадоў таму. У першы год было прададзена 350 тысяч лялек. Днямі ў выставачнай зале Акадэміі Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў адкрылася мастацкая выстава твораў амажаў «Далёка блізка». Амаж – форма творчага выказвання. Мастакі кажуць «дзякуй сваім папярэднікам». Дадзеная экспазіцыя стала вынікам курса «Гісторыя замежнага выяўленчага мастацтва». Студэнты-мастакі быццам прымерлі на сябе метады самавыяўлення вядомых еўрапейскіх і амерыканскіх творцаў 20-го стагоддзя. У сталічнай галерэі «Артэль» разгарнулася выстава ўлада Пятручыка «Замежная», на якой публіцы прадстаўлены вынікі работы мастака за апошнія 10 гадоў. Яго творчасць добра вядомая аматарам жывапісу. Беларускія пейзажы аўтара экспаніраваліся на персанальных і калектыўных выставах. Цяпер малады мастак прапануе творы, напісаныя падчас паездак па Еўропе. Але і ў гэтых палотнах адчуваецца беларуская школа жывапісу. Днямі ў Нацыянальным мастацкім музеі адбылося адкрыццё выставы сакральнага мастацтва «Два светы рускага іканапісу. Помнікі 17-го стагоддзя» са збору музея рускай іконы, прымеркаванай да дня нараджэння мітрапаліта мінскага і слуцкага Філарэта. Прадстаўленыя ў экспазіцыі 39 помнікаў мастацтва адлюстроўваюць адзін з самых складаных і супярэчлівых перыядаў рускай культуры, які невыпадкова атрымаў назву «Эпоха змен». Нядаўна ў выдавецтве «Беларусь» выйшла кніга мастацтвазнаўцы Барыса Лазукі, прысвечаная матэрыяльнай культуры беларускай сацыяльнай эліты. Мы сустрэліся з аўтарам, каб абмеркаваць першае ў айчынным мастацтвазнаўстве даследаванне гэткага кшталту. Вітаем, Барыс Андрэевіч. Ваша выданне ўжо атрымала захопленыя водгукі спецыялістаў і стала дыпламантам конкурса мастацтва кнігі. А ў чым гістарычная каштоўнасць менавіта матэрыяльнай культуры? Пра культуру традыцыйную, народную культуру, параўнанне з астатнімі пластамі культуры нацыі, дзяржавы, краіны на розных этапах яе развіцця мы ведаем дастаткова. У нас утварылася мастацтвазнаўчая гістарычная лакуна, якая, на жаль, прыводзіць часам да непаразумення, да непрафесійных адносінаў, ва ўспрыняцці культуры арыстакратыі ці сацыяльнай эліты. Усё гэта разглядалася ў кантэксце негатыву, процівапастаўлення традыцыйнай народнай культуры. Калі аперціся на нейкія асновы тэорыі культурнага развіцця нацыі, краіны, дзяржавы, што з'яўляецца нацыянальным маркерам. Вельмі многае ў паняцце маркера, які абазначае нацыю, гэта традыцыйная культура. Вельмі важным і яркім маркерам з'яўляецца народная культура. Но побач з ёю ўсё ж такі стаіць культура арыстакратыі. Перш за ўсё побыт. Тое матэрыяльнае атачэнне, у якім праходзіла жыццё арыстакратыі у розныя перыяды нашага гістарычнага лёсу. Дарэчы, інтэрнэт-выданні назвалі кнігу незвычайным поглядам вучонага на беларускія замкі. Можа, нязвыклы, можа, не зусім прыняты, нетрадыцыйны погляд, паколькі я абраў у якасці тэмы размовы прыватнае жыццё і матэрыяльнае акружэнне, у якім развівалася жыццё асобы. У кнізе увесь матэрыял, а гэта даволі ёмістыя главы, падзеленыя на перыяд старажытна-беларускіх княстваў, на перыяд эпохі Рэнесансу, 17, 18, 19 і пачатку 20 стагоддзя, яны не ўяўляюць сабой гісторыка-схематычна-навуковага, не ведаю якога такого расповеду. Гэта хутчэй бліжэй да нарысаў. Падыход, які можна назваць як тэмамі, такімі эпізодамі з культуры матэрыяльнага жыцця арыстакратыі. І яшчэ адзін момант. Часам у паняцці матэрыяльнай культуры вельмі складана ўпісаць у класічнае разуменне матэрыяльнай культуры. Гэта мэбля, посуд, тканіны, статычныя рухомыя інтэр'еры будынкаў. Складана ўпісаць размову, напрыклад, а як у 16, у 17, у 18 стагоддзі людзі бавілі свой вольны час. Но я не буду растлумачыць і пераказваць змест гэтай кніжкі. Там
варта пачытаць. А на якой факталогіі будуецца матэрыял кнігі? Я заўсёды ў гэтай сувязі кажу, што мы былі, ёсць, я спадзяюся, будзем назаўсёды часткай еўрапейскай культуры. Асабліва гэтая карціна ускладнілася і набыла сучаснай амаль формы ў перыяд рэнесансу, калі на арэну выйшлі асобныя нацыянальныя школы. І мы, я маю на ўвазе беларуская арыстакратыя, сацыяльная эліта, атрымала магчымасць карыстацца здабыткамі ўсёй еўрапейскай культуры. Но у аснове нашага паняцця культура арыстакратыі з'яўлялася, ляжала культура шляхты. Культура шляхты і шляхецкае саслоўе, яно кансерватыўна. Дарэчы, мода на еўрапейскага ўзроўню прадметы, рэчы, безумоўна, накладвалася на тое разуменне старасветскасці, каштоўнасці менавіта мінулага, якое існавала ў свядомасці шляхты. І гэта нараджала свае падыходы, свае трактоўкі. Шляхта часам перакладала тую агульнаеўрапейскую моду на свой густ. Дарэчы, сёння вы прэзентуеце кнігу ў межах выставы аднаго дня ў Вялікім тэатры Беларусі. Тут ладзяцца выстаўкі аднаго вечара. І за некалькі хвілінаў у нас адбудзецца і выстаўка, якая называецца «Мастацтва раскоша», і прэзентацыя кнігі ў засені замкаў і палацаў. Дзякуй, Барыс Андрэевіч, і новых вам цікавых даследаванняў. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. До сустрэчы!